Батэ бярэ кубок. У фінале было біта Дынамо. Памперсы вместе с своим министром оденьте до конца сезона. В них только играйте, обосранцы. Як беларускі спорт будзе зноў інтэгравацца ў сусветны. І што там чуваць па Івану Тихомирову, гульцу зборнай Беларусі, якога забралі ў войска. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Сёння глядаем навіны спорта з Геннадзем Туміловічам. Рушым наперад. Давайте яшчэ раз прабяжымся па рашэнню міжнароднага алімпійскага камітэта вярнуць беларусаў на міжнародныя спаборніцтвы. Ужо, падаецца, са ўсіх бакоў гэта разглядалі, але адзін цікавы не закранули. Порадуемся за министра спорта, посмотрим, чем он занимался, посмотрим, какие у нас классные старты у спортсменов были, которые, как они говорили, лучше Олимпиады, лучше чемпионатов мира и Европы. Вот и посмотрим уровень. Для министра спорта, по крайней мере, это горе, я так могу сказать. Так никто не знает, на каком уровне, а так вот тебе, пожалуйста. До свидания, Сережа. Ждем в Израиле послом. Што думаеце? Гэта, конечно, сапраўды вельмі цікавае пытанне, у якой форме беларускі спорт вярнецца на міжнародныя старты. І ўвогуле, як гэта будзе выглядаць? На гэтых жа стартах будуць і тыя ж украінцы, ці ўсё будзе ў парадку са стасункамі паміж спартсменамі. Што я маю на ўвазе? Ну, вось вам прыклад. Чэмпіянат Еўропы па тэквандо ў Мюнхене, і трэнер зборнай Беларусі Анатолій Хадзіеўскі вырашыў туды апрануць костюм СССР. Ну, я думаю, что СССР уже давно умер, и мало кто о нем уже вспоминает. А кто-то, если кто-то из идиотов хочет какого-то воссоединения, опять всех собрать всех вместе, но все страны четко и однозначно говорят: идите вы нахуй. Те, кто спит и видит себя в СССР, вы тоже идите нахуй. Была страна, нет страны. Забыли, идем дальше. Все, но вопрос же простой. Союзные государства, БРИКсы, шмиксы. Да идите вы нахуй. Але то такое, дзякуй Богу, у беларускім спорце не так часта гэта ўсё сустракаецца. Давайте лепей да Мака і яго рашэння. Вось зараз я вам яшчэ некалькі цытат пачытаю, яны добра пасуюць, каб зразумець кантэкст допуску беларусаў на міжнародныя старты. Кірсці Ковентры, прэзідэнт Мак, кажа: «Мы хочам удзелу ўсіх спартсменаў, і рашэнне па беларускіх атлетах гэта паказвае». І тут ёй адказвае нібыта генсек НАК Беларусі Ксенія Санковіч. Дзякуем Ковентры за намаганні па вяртанні сусветнага спорту да базавых прынцыпаў нейтральности. На жаль, але до принципу нейтральности нам яшчэ далёка. Внутри страны мы, сука, уничтожаем уважаемых спортсменов, которые прославляли эту страну, играли за эту страну. Батэ, вспомните, еще раз напоминаю, со Стасевичем, что творили в Лиге чемпионов. Ссались там на трибунах, вип-ложах, да? Орали. Рэч, может, там на радостях министр спорта як возьмет и реабилитуе легенду, не? Да нет, там же одна, как я уже показывал, так что без шансов. Все. Таму давайте на гэтым скончым. Так, і зараз хачу вам кое-што расказаць. Зараз у мяне будзе з вами важная размова, таму сядайце і слухайце. Зараз вось гэта на паузу і вось што раскажу. Калі вы хочаце разабрацца, як працуе вось гэта, і атрымаць у выніку вось гэта, толькі еўрапейскага абразца і ў эканоміцы, то вам трэба ісці сюды. Гэта бакалаўрская праграма ад BISEP, бізнес-эканоміка. Тут вы атрымаеце якасную адукацыю і моцны дыплом, які пасля не будзе ляжаць вось тут. Асабліва гэта крутая прапанова, калі вы хочаце пабудаваць кар'еру ў сферы эканомікі і бізнеса, то бок вось тут. Калі вы баіцеся, што вучыцца па-ангельску будзе для вас складана, то не бойцеся. Навучанне пачнецца на расійскай мове, і толькі на другім курсе, калі вы ўжо будзеце гатовыя, пяройдзеце на ангельскую. Смотря откуда приходит фабрик, смотря сколько details. Тут вы можете стаць і заснавальнікам стартапа, і прадпрымальнікам, і праектным менеджерам, і фінансавым аналітыкам, аналітыкам дадзеных і бізнес-аналітыкам. Карацей, рэальныя і запатрабаваныя на рынкі спецыяльнасці. Падчас навучання даваць вам будуць толькі той матэрыял, які вам сапраўды спатрэбіцца ў прафесійнай дзейнасці, а не вось гэтае, вось усё. Карацей, усе, хто хоча атрымаць якасную эканамічную адукацыю, каб пасля працаваць у Еўропе, я запрашаю куды? Вось сюды, правільна. У апісанні да гэтага відоса. Там па спасылцы вы пяройдзеце на сайт і знойдзеце ўсю інфармацыю, якая вас цікавіць. І зараз мы з вами робім што? Правільна, глядзім відос далей. Што адбываецца ў Беларусі з тымі хлопцамі, хто пасля школы не ідзе атрымліваць веды ва універсітэт? Правільна, іх забіраюць у войска. То бок мы зноў падыходзім да гэтай містычнай гісторыі Івана Тихомирова, які дэбютаваў за зборную Беларусі, забіў там гол, а пасля яго забралі ў армейку. Сейчас, насколько я знаю, футболисты, спортсмены, сборники,
они освобождаются от армии. Почему сейчас это произошла ситуация? Может, потому что мы с тобой пацана похвалили. За Стасевича бьемся, Стасевича не допускают. Ну, может, наоборот, полоскать их будем. Но опять же армия. Но армия для вас, солдафонов, блядь, вы понимаете? Вы всех хватаете, блядь, образованных, талантливых людей, которые хотят учиться. Вы в армию, к войне вы готовитесь. Что вы там учите? Как и раньше, подметать и красить асфальт, траву красить, красить бордюры. В лучшем случае зарядка там 15 минут попердеть на плацу. И маршировать, блядь, с утра до вечера. Все, что вы умеете. Что... И до сих пор у вас это же хрень. Не трогайте вы спортсмена. Не трогайте умных, образованных людей, блядь, которые сильные и лучшие в своей сфере, поэтому и бегут из страны. А вам похеру. А потом спрашивают, а где личности, где футболисты, где спортсмены, где чемпионы? Да вы же их уничтожаете. Так і хочеться сказати, товариш Ковальчук, ці там Булойшик, ті хто там яшчэ, здарилася жудасная памылка. Як так? У нас гулец зборнай у войску. Але нібыта не памылка. Ужо і трэнер зборнай Віктор Гончаренко ў курсе, што Ціхаміраў памяняў буцы на кірзачы. Ну і такая вось рэакцыя. Мне б хацелася, каб усе футбалісты знаходзіліся ў мяне пад рукой, мелі гульнявую практыку. Тым не менш мы ведаем, што ёсць прызыўная кампанія. Ёсць футбольныя законы, а ёсць законы краіны. Спадзяюся, у далейшым мы гэтую сітуацыю вырашым, і Ваня працягне гуляць у футбол, таму што нам патрэбны гэты гулец. То бок усе ў курсе, трэнеру гулец патрэбны, але ён ідзе ў армію. Слушай, Гончаренко, ну я понимаю, ты корректный, воспитанный парень, но ёбни ты уже там по столу, блядь. Просто вот опять хочется без мата говорить, ну, блядь, заговори ты. Ну, зайди, отпизди кого-нибудь в этой федерации, зайди в Министерство спорта, блядь. Скажи людям, кто они есть на самом деле. Начните вы там внутри говорить, хуля мы здесь гавкаем, блядь. Просто элементарно, все то же самое, только понятно не так, как я это говорю. А просто доносить, что вы делаете, блядь. Вы требуете результат, хотите что-то. И в то же время, блядь, одной рукой типа мы даем, а другой вы просто берете и уничтожаете людей, блядь. Конечно, тут можна по-рознаму ставіцца да гэтай навіны, можна там ржаць, можна біць в набат, можна яшчэ што заўгодна рабіць. Але, канешне, тое, што гульца зборнай Беларусі забіраюць у войска пад вось гэтыя размовы, што там Пуцін намагаецца уцягнуць Беларусь у вайну. Шмат, канешне, пра гэта размоў было ўвогуле з 22-го года. Спадзяюся, што і зараз нічога не зменіцца. І на вайну беларусы не пойдуць. Кто пойдет воевать? Белорусы? 90% из которых тяжелее хера своего в руках не держали. Ну чё смеяться? Куда воевать? Сразу в плен, пацаны. Побухать согласен, воевать нет. Так, ну і давайте да галоўнай падзеі ўчорашняй. Фінал Кубка Беларусі па футболе. Нешта ведаеце, была ў мяне чуйка, што будзе цікава. Так сапраўды і было. Калі не ў плане якасці гульнявой, то хаця б у плане інтрыгі і драмы. Давайте пачнем спачатку. Дыспазіцыя тут была цалкам зразумелая. Дынама і Батэ, хоць і адна ліга, але розныя лігі. Якія былі цікавосткі? Ну, напрыклад, быў зафіксаваны рэкорд айчыннага футбола па наведвальнасці. Кажуць пра 21 137 гледачоў. Можа быць, яно і так, па трансляцыі падлічыць складана. Ну і аддаем належнае, канешне, выглядае арэна даволі крута. У самім матчы Дынама вельмі ціснула. Шмат было там небяспечных момантаў, ну і, канешне, у выніку быў забіты гол. Дарэчы, гол даволі прыгожы. Калі што, вось так выглядала статыстыка першага тайма. 7 метрык і ў 4 з іх у Батэ нулі, калі ўлічваць тут фалы і жоўтыя карткі. Гэта сапраўды выглядала катастрафічна. Дынама атакавала, а Батэ не ведаў, што з гэтым вогуле рабіць. Явное преимущество, шансов у Батэ, как я уже говорил, нет. То, как играет Динамо, и вот этот отрезок, достаточно моментов, давление, прессинг. Короче, шансов у Батэ нет. Гол — это просто следствие. 3 минимум. Я никогда так не ошибался в своей жизни. Ну, бывае. Да, я уже отрубил эту трансляцию. Я насамрэч таксама хацеў ужо выключыць, бо не надта разумеў, што тут можа ўвогуле змяніцца, акрамя ліка на карысць Дынама. Але як высветлілася, яшчэ як можа. На 64-й хвіліне Батэ лік зраўняў. Мабыць, гэта быў першы небяспечны момант увогуле каля варот Дынама, тым не менш. Канешне, напэўна, ўжо мемам стала той, як святкаваў гэты гол Андрэй Капскі. Господи, помилуй, Господи, прости. Одним словом, это Динамо.
Какое руководство, такая и команда. Блядь. Ведаеце, далей было вельмі цікавае відовішча. З аднаго боку Батэ, там гуляе моладзь, майстэрства мо там і не так шмат, але жадання 200%. З іншага боку Дынама з легіянерамі, з бюджэтам і гэтак далей, лідар чэмпіяната, поўны фарш. Але батоны пацікавей выглядалі. Ну вось сапраўды біцца яны выйшлі. Прабачце за такі штамп. Ну і дацярпеў Батэ да дадатковага часу. С таким составом, блядь, Батэ и с таким составом Динамо. И Динамо полностью отдает инициативу, но это просто ужас, блядь. Ребята, у вас что там, все нормально? Ну играйте так же в первом тайме, они, блядь, не знали, что делать, блядь. Сейчас вы что, блядь? Обосрались, блядь, или что? У экстра-тайме магло Дынама закрываць гульню, але не закрыла, а ў серыі пенальці перамог ужо Батэ, як вы ведаеце. Ведаеце, а клёвая гісторыя. Не думаю, што гэта можа неяк уратаваць клуб, але тым не менш, ну хоць у кваліфікацыі лігі канферэнцыі згуляюць хоць якую капеечку, можа там заробіць каманда. І асобна гэта, канешне, эйфарыя Андрэя Капскага. Ён там бегаў, усіх абдымаў, амаль на руках насіў. Дарэчы, вы ведаеце, што па колькасці выйграных кубкаў краіны Андрей Капскі учора зраўняўся са сваім бацькам. У іх лік 3-3. Ну а Дынамо прайграе кубак. Што тут яшчэ можна дадаць? Лошары, блядь, ёптаю, такой первый тайм и так обосраться, ёптаю, блядь. Памперсы вместе с своим министром, блядь, оденьте, блядь, теперь и до конца сезона в них только играйте, обосранцы, блядь. А ці глядзелі вы матч? Як вам? Гэта той самы рух наверх ад Батэ, і зараз каманда пачне сваё вяртанне? Пішыце ў каментарах. Дарэчы, вось што яшчэ цікавае заўважыў. На фан-сектары Батэ, ну нейкія вельмі маладыя людзі сядзяць. Не ведаю, можа гэта мая праблема, але я чакаў там убачыць вось гэтых сталых мужичкоў, якія яшчэ памятаюць той самы Батэ, які ўсіх граміў, які грамыхаў у Еўракубках. Але не, New Generation таксама прысутнічае. Ну, маладая каманда, малады сектар, можа і лагічна ўсё. Ну а на гэтым у мяне нібыта ўсё. Дзякуй за то, што паглядзелі відэа. Лайки, каментары, падпіскі, ўсё гэта нам вельмі дапамагае. Будзем чакаць разам добрых навін. Пакуль-пакуль.